Будаўнічая пляцоўка ў Гомельскім раёне сёння нагадвае адзіны адладжаны механізм. Маштабны комплекс узводзіцца для вырашэння найважнейшай экалагічнай задачы – мінімізацыі пахавання адходаў і здабывання максімальнай колькасці другасных матэрыяльных рэсурсаў. Аб'ект разлічаны на перапрацоўку 220 тысяч тонн адходаў у год. Індустрыяльны пейзаж гэтай пляцоўкі змяняецца штодня. Будаўнічыя работы сумяшчаюць з монтажом перапрацоўчага абсталявання. Гэты аб'ект стратэгічны для Гомельскай вобласці. Увядзенне яго поўнасцю ў эксплуатацыю дазволіць сканцэнтраваць поток камунальных адходаў з абласнога цэнтра і 6 раёнаў Гомельскай вобласці на гэтай пляцоўцы. Праект, які яшчэ нядаўна існаваў толькі на экранах інжынераў, сёння можна ўбачыць ужывую. Аб'ект гатовы практычна на 75%. Масіўныя будынкі вытворчага вузла цалкам аформіліся візуальна, атрымаўшы яркі фасад колеру марской хвалі. Будаўнічы таймінг тут на асаблівым кантролі. На аб'екце разгорнута бесперапынная вахта. Людзі працуюць без выхадных. Зараз эпіцэнтр работ зрушыўся ўнутр галоўнага корпуса. Спецыялісты зайшлі на монтаж ключавога тэхналагічнага абсталявання, якое и станет сердцем нового перапрацоўчага комплексу. Дальше планируем пусконаладочные работы после завершения монтажа. Это июль месяц. Основной объем строительно-монтажных работ генподрядная организация планирует завершить до сентября месяца. Ну а дальше уже будут работы вестись по пусконаладке. Пакуль у самым сэрцы будучага комплексу манціруюць складанае абсталяванне, звонку будоўля ўжо набывае канчатковы выгляд. Тут працуюць на апераджэнне. Паралельна з узвядзеннем цэхаў ідзе маштабнае добраўпарадкаванне. Многія прылеглыя тэрыторыі ўжо, што называецца, даведзены да розуму. Замест звыклай для такіх аб'ектаў грунтоўкі і будаўнічага пылу армаваны маналіт. Пад'язныя дарогі ўжо апрануліся ў трывалы бетон, гатовы вытрымліваць любыя шматтонныя нагрузкі будучых рэйсаў. Гэты экагігант пад Гомелем – складаны тэхналагічны пазл са шматлікіх аб'ектаў. З-за маштабу праекта працэнт гатоўнасці будынкаў у розных кропках пляцоўкі адрозніваецца. Аднак сэрца комплексу ўжо б'ецца на поўную магутнасць. Частка ключавых цэхаў завершана на 98%. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».